О, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ну, як сёння у вас день пройшов? Добра? О, я вельмі рады. А моих гарэз до гэтай пары яшчэ і няма. О, здаецца, Тёма ідзе. О, а може, это топанье, что я заблытал? Салют усім. Ой, привітання, дядуля добродій. Добрый вечер, сябры мои. Будь здоров, Тёма. Дякую. И ты, Топа, будь здоров. Буду, дякую, дядулечка. А что это вы захворели? Да ідзе, гэта так, чих причапіўся. Ой, просто так чих не чапляется. Докладывайте, что вы сегодня робили? Ой, мы увесь день были капитанами. Ого. Я своего судна, а Тёма своего. Ага, кораблі ў море выводзілі. И с морскими хвалями змагались. Змагаліся. А где ж такое отбывалось? У нашым двары. А хіба у нашем дворе есть мора? Ну як же, дядуля добродій. Конечно, есть. Учора була навальніца. Так, была и вельми великая. Вось лужина ў двары вялізна і з'явілася. Ну чым вам не море? Я б сказал, сапраўдны акіян атрымаўся. И вы у гэтым море океане целый день просидели? Мы, дядулечка, не сядзелі. Мы стаялі. Ну, як сапраўдныя капітаны. И команды отдавали. Отдать швартовая. Свистать усіх на борт. Ну, так командують сапраўдныя капітаны. Я б дадаў саплівыя капітаны, якія не адчуваюць, што боцікі намоклі і таму самы час бегчы дадому. Але мы ніяк не могли вахту капітанскую пакінуць. І чаму? Бо сапраўдныя капітаны свае караблі і матросаў не кідаюць за нейкіх там ботчыкаў. І не звяртаюць увагі на такую дробязь, як чых. Зразумелі? Ой, які прычэпісты гэты чых. Ад цябе да мяне пералятае. Ой. А дзе вашы насоўкі, капітаны? Насоўкі? Ну так, насоўкі. А навошта яны нам? Ой, сябры мае, я не веру. Ды няма ў мяне ніякай насоўкі. У мяне няма. Можаце, дядулечка, ўсе нашы кішэні праверыць. Я не веру, што такое чую ад капітанаў. Гэта чаму? Бо сапраўдныя капітаны без насовак не ходзяць. Але ж яны не дзяўчынкі, каб розныя хустачкі і насоўкі з сабой насіць. А ёсць рэчы важнейшыя. Компас, напрыклад, там чеканта. А вось як лічыце, капітаны асобы выхаваныя? Ну, вядома, на то яны і капітаны. Прыклад усім. А выхаваная асоба заўсёды мае ў кішэні ці ў сумцы насоўку? А у вас, дядулечка, добродзей, насоўка заўсёды з сабой? А як же? Покажите. О, калі ласка! Ось яна. Ой, Топа! А мой кораблік на беразе застаўся. Так. А калі зноў дожджык пачнецца, ой-ой-ой, я зараз. Почакай, я з тобой. Можа, я вам дапамагу? Не трэба, мы самі. А яшчэ казалі, сапраўдны капітан свой карабль не пакідае. Ось, гора капітаны. Усё, і знайшлі. Ой, зараз сушыць будзем, каб заўтра караблі нашы былі гатовыя да новага плавання. Вам бы самим добра просушиться, капитаны. Это можно было. О, а вы ж сказали, что насовок не маете. Кто? Ну? Мы так казали. Мы пожартовали, дядуля добродей. У нас гэтых насовок відьма, не відьма. Ага, ва ўсіх кішэнях ляжаць. Не верите? Можете проверить. Ой, вось яно як. А у выхаваных асоб на самой справе павінна быць некалькі насовак. Ну, вядома, мы ведаем. Мы ж выхованные капитаны. А зараз выхаваныя капітаны
будем вас от чиху позбавлять. А як? Я ведаю як. Ага. Хочете, скажу? Можна мятком, а можна варенням малиновим. Так само допомагає. Добра. Зараз завару гарбатку тепленькую, принесу мятку и варенье. Правильно, дядуля Добродей. Чих их боится. Это проверено. Хитруны. А покуль вы будете гарбатку Ага. заварывать, а можно нам мультик с глядачами поглядеть? Можно, вядома, можно. Ой, ой, ой. О, ну як, капітани, утек от вас чих? Амаль! Зараз поспим яшчэ ў тёпленькіх ложках, а завтра будем як новенькие. Капитан Топа, отходим от берега с самого ранку, добро? Ну, вядома, капитан Тёма. А як ви думаєте, сапраўдныя капітаны слово свое трымаюць? Ох, як же, на то яны капитаны! Ага, тады паабяцайце мне, што чих да сябе болей не падпусціце. А што? Ёсць якія спецыяльныя сродкі, каб яго не падпускаць? Ёсць! Як толькі адчуеце, што боцікі сталі намакаць, хуценька прышвартоўвайце караблі і пераабувайце новыя боцікі. Абяцаеце? Обязаем! Вось і добра. А зараз спаць. А доброй ночи усім! І цікавых марскіх падарожжаў у снах, сябры. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.